Лабараторная работа. Вымярэнне ЭРС і ўнутранага супраціўлення крыніцы току. Абсталяванне. Гальванічны элемент, вольтметр, амперметр, рэастат, ключ, злучальныя правады. Збіраем электрычны ланцуг, захоўваючы палярнасць падключэння амперметра і вольтметра. Замыкаем ключ і вызначаем сілу току і напружання на знешнім участку ланцуга. Паўтараем дослед яшчэ 5 разоў пры розных палажэннях рухомага кантакту рэастата. Вылічыце ўнутранае супраціўленне і ЭРС крыніцы току для кожнай пары вынікаў вымярэнняў. Вылічыце сярэднія значэнні ўнутранага супраціўлення і ЭРС крыніцы току. Пабудуйце графік залежнасці напружання на знешнім участку ланцуга ад сілы току ў ланцугу. Працягніце графік да перасячэння з каардынатнымі восямі. Па графіку вызначыце ЭРС крыніцы току. Выкарыстоўваючы даныя графіка, вызначыце ўнутранае супраціўленне крыніцы току. Пры разамкнутым ключы падключаем вольтметр да крыніцы току і вымяраем яе ЭРС. Параўнайце вынікі вылічэння сярэдняга значэння ЭРС крыніцы току, вызначэння ЭРС па графіку і вынік прамых вымярэнняў ЭРС. Вылічыце абсалютную і адносную хібнасць прамых вымярэнняў ЭРС крыніцы току. Абсалютную інструментальную хібнасць вольтметра і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вынік прамых вымярэнняў ЭРС крыніцы току запішыце ў інтэрвальнай форме. Чаму адрозніваюцца паказанні вольтметра, падключанага да крыніцы току, пры разамкнутым і пры замкнутым ключы? Ад чаго залежыць магутнасць току на знешнім участку ланцуга для дадзенай крыніцы току? Як змяняецца каэфіцыент карыснага дзеяння крыніцы току пры павелічэнні даўжыні актыўнай часткі рэастата?